Дарэчы, выпадкі ДТЗ з удзелам грузавых машын пачасціліся, толькі ў Мінску сёлета зафіксавана больш за 20 здарэнняў. Асноўная прычына няспраўнасці тэхнікі, на якія вадзіцелі часта не звяртаюць увагу. Інспектары ДАІ ў гэтыя дні асабліва пільна правяраюць стан габарытных аўто, кантралююць наяўнасць дакументаў і допуску да руху, а таксама сочаць за станам рулявога кіравання і гумы. В этот период сотрудники ГАИ усилят контроль за соблюдением технического состояния, а также правомерностью переоборудования транспортных средств. За нарушение действующего законодательства будут применены административные воздействия как к водителям, так и к руководителям и должностным лицам. У сувязі са складанымі дарожнымі умовамі ДАІ раіць вадзіцелям у гэтыя дні быць максімальна уважлівымі на дарозе, выконваць хуткасны рэжым і вытрымліваць большую дыстанцыю.